Добрый дзень, шаноўныя сябры, шаноўныя браты мае украінцы. Я вітаю вас з Турэччыны. Маё імя Рашид Чоўдзурі. Я беларус, звычайны беларускі грамадзянін. І па-першае, звяртаючыся да вас на сваёй беларускай мове, якую, па маім досведзе, вы добра разумееце, я хацеў бы, па-першае, папрасіць у вас прабачэння за тое, як выкарыстоўваюць маю краіну, маю Беларусь у якасці плацдарма для нападу на вас, на нашых братоў, на нашых сяброў, на нашых суседзяў украінцаў. У гэтым становішчы варта вінаваціць не наш народ, які не абіраў нашае кіраўніцтва, а хутчэй наш злачынны рэжым, які канчаткова стаў хаўруснікам злачынца Пуціна. Таксама сёння я хацеў бы пажадаць вам найхутчэйшай перамогі, у якую я веру, і сказаць вам, што я сапраўды натхняюся вашаю барацьбою, вашым змаганнем за сваю краіну, за сваю тэрыторыю, за свой народ. І хачу скончыць сваё відэа, праспяваўшы ваш дзяржаўны гімн, які я вывучыў не зараз, а многа гадоў таму, паколькі вельмі паважаю яго і вашу краіну. Ще не вмерла України і слава, і воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Живе Беларусь! Живе вольная, незалежная Беларусь!